Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Вольга Гайдаш. Глядзіце ў гэтым выпуску. Дзень памяці і малітвы. Праваслаўныя вернікі адзначаюць радаўніцу. Новы ўзровень камфорту. Пацярпелыя ад аварыі на ЧАЭС раёны пераводзяць на электраацяпленне. 6 пратаколаў за паездку. У Гомелі затрымалі нецвярозага беспраўніка. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. Сёння ў Беларусі радаўніца, дзень асаблівага памінання памерлых. Вялік дзень для спачылых, як называюць яго ў народзе. Тысячы людзей па ўсёй краіне прыходзяць на могілкі, каб падзяліць радасць аб уваскрэсенні Хрыстовым з тымі, каго ўжо няма побач. У праваслаўных царквах гучаць памінальныя малітвы, але памяць жыве і там, дзе і вёсак ужо няма. Пра тое, як памінаюць продкаў у апусцелых мясцінах, рэпартаж нашых карэспандэнтаў. У Чашэрскім раёне сярод глухіх лясоў згубілася вёска Лукомскія паплавы. Калісьці тут звенелі галасы, клопатамі і радасцямі кіпела вясковае жыццё. Але аварыя на Чарнобыльскай АЭС змяніла ўсё. У 90-е гады вёска трапіла ў зону адселення. Людзі ўехалі, дамы апусцелі і жыццё замёрла. Ганна Смірнова родам з гэтых мясцінаў. Памятае кожную сцежку, кожны дом. І той дзень у 86-м. Мы садили соседям картошку, мы друг другу помогали. С утра было холодно, тучи темные нашли. Думаю, ох, помешает. Да что может помешать картошку посадить? Сели в машину, началась ветер, гонит пыль. Я говорю, закройте окна. Мы ничего не знали, слова ни что случилось. Мы едем в город, жаркий день и ветер, и пыль. Мы никуда не уезжали, мы продолжали работать. Мы лето провели в ожидании. И я вот до сих пор восхищаюсь, как мудро поступили. Спокойствие. Выдержка. Анатоль Драбышэўскі ўжо даўно гарадскі жыхар. Аднак тут прайшлі яго дзяцінства і маладосць. Хлопец пасля арміі праехаў у Гомель. У вёсцы заставаліся бацькі. У 90-е ім далі кватэру ў Гомелі, але жыць яны там не змаглі. Прывыклі да сельскага жыцця. Пераехалі на дачу. Цяпер яны тут, у роднай зямлі. Сюды мужчына прыязджае штогод на раданіцу. Кажа, тут усе родныя. Нават калі прозвішча іншае, усё роўна сваякі. Мы отсюда, все с соседней деревни, наш род здесь жил. Наши тети, дяди, родители, дедушки, бабушки. И это кладбище практически все наши, драбышевские. Мы все время сюда приезжаем, убираемся. И смотрите, какое кладбище. Все убрано, все красиво, достойно. Я горжусь своим родом и своими близкими. Встречаемся, все обнимаемся, целуемся, потому что вон мой брат стоит, его дети. Тетя моя. Раданіца свята старажытная, дахрысціянская. Ва ўсходніх славян гэта быў вясновы дзень памінання продкаў. Лічылася, што душы на час вяртаюцца на зямлю. З прыходам хрысціянства традыцыя не знікла, а пераўтварылася. Радаўніцай свята назвалі ад слова радасць, што смерць пераможана і Христос уваскрэс. Радоница, это от слова радость. Мы всегда должны поделиться нашей пасхальной радостью. Как мы знаем, Пасха недавно была, до сих пор мы еще приветствуем друг друга, Христос воскресе. И, соответственно, вот эту вот радость мы хотим передать нашим близким, тот, кто умер. Казалось бы, где кладбище, а где радость? На самом деле, когда Христос сошел в ад и извел оттуда всех праведников, у каждого и появилась возможность быть в раю. Поэтому в этот вот светлый и радостный день мы идем и делимся радостью с нашими родными. Те, кто умер, за себя помолиться уже не могут. А мы, живые, соответственно, можем молиться за тех, кто уже почил. Па праваслаўнай традыцыі пасля набажэнства ў храме людзі едуць да родных магіл. У гэты дзень не прынята гучна плакаць і сумаваць, як, дарэчы, і ўстройваць застолле на могілках. Нельга злоўжываць спіртным і працаваць на агародзе. Гэты час для ціхай радасці і сустрэчы з родам. У Беларусі гэты дзень выхадны. І пакуль жывыя памятаюць і моляцца, сувязь пакаленняў не прерываецца. Дар'я Дружа, Александр Шанышевич, тэлерадыёкампанія «Гомель». Комфорт і якасць бытавых паслуг. На тэрыторыі вобласці электрыфікуюць 16 населеных пунктаў у раёнах пацярпелых ад аварыі на ЧАЭС. Работы і устаноўку абсталявання фінансуе дзяржава. Для насельніцтва яны бясплатныя. У планах па Веткаўскім раёне некалькі вёсак. У Стаўбуне зараз каля 400 дамоў. Сеткі сур'ёзна не абнаўляліся з 80-х. Калі мясцовым жыхарам прапанавалі адмовіцца ад печак і ўсёй вёскай перайсці на электраацяпленне, яны нават не разважали. Ну, конечно, собрали мнение, собрание было, всех оповещали, рассказывали, как это будет, что это будет, когда это будут делать. Конечно, мы все согласились, дали добро, и с нами со всеми заключили договора. Естественно, потому что облегчили намного жизнь. Нам хотя бы не таскать эти дрова, очень тяжело. И тепло,
в доме, удобство. В деревне вообще это комфорт. Спасибо, естественно, через столько лет Чернобыль и не забыли нас. Новая система – это не просто батареи замест печки. Целый комплекс – конвекторы, электрокотел, плита, водонагравальник. Одночасово у хату приходит теплыня, горячая вода и бытовой комфорт. Это очень важно, знать, что ты кому-то нужен. Особенно пожилому населению, которое уже на пенсии отработали, и вот государство о них проявляет такую заботу. Так, это важно. Проект по пераводзе населенных пунктов на электрычнасць стартовал 3 гады тому з населенного пункта Вялікі Бор Хойніцкага района. Тут были первые 240 абонентов. У Ветковском районе услед за малыми нямками и столбуном электрификуют Снеглюбку. Обычный обыватель, житель, который живет в жилом доме и не имеет никаких благ по коммуникациям, отопления, теплой воды, сейчас он получает бесплатно, на безвозмездной основе получает все блага. Выбирали, значит, населенный пункт, где отсутствует на данный момент газификация, газы, то есть чтобы сделать альтернативным источником электроотопления. Проект финансуется держпрограммой по пераадоленню наступстваў аварии на Чернобыльской АЭС. Это допомога людям, которые проживают на потерпелых территориях. Вёска Стаубун уже рыхтуется до завершального этапа. Пройдут все испытания, все проверки, все должностные лица и комиссии поставят свои подписи. И в сентябре текущего года будет окончательный пуск всех мощностей данного проекта. Уверен, что, в принципе, реализация данного проекта повысит привлекательность и комфорт жизни наших граждан на селе и привлечет сюда новых граждан, новые семьи для приобретения и постройки жилья в данных населенных пунктах. До 2030 года на электроацяпленне переведут 16 агрогородков. Задача – выбудовать устойлівую систему энергозабеспячэння с разликом на рост споживания и дальнейшее развитие территорий. От жыхароў при гэтым потребуется только одно – своечасова оплачивать рахунки. Напярэдадні 40-й гадавіны аварыі на Чарнобыльскай атамнай электрастанцыі ў Гомелі праходзяць тэматычныя мерапрыемствы. Як вядома, асноўную ролю ў ліквідацыі наступстваў выканалі пажарныя, работнікі лясной гаспадаркі і медыкі. Многія працягваюць прафесійную дзейнасць і сёння. У гонар герояў-ліквідатараў прафсаюз медыцынскіх работнікаў Гомельскай вобласці арганізаваў сустрэчу. Пра людзей, якія першымі сталі на шляху нябачнай пагрозы, у матэрыяле Ірыны Драбышэўскай. Внезапный взрыв поднимает в воздух крышу реактора весом 1200 тонн. Только что произошла самая серьезная в истории атомная авария. 40 гадоў Чарнобыльская АЭС у трендзе абмеркаванняў. Прычынам і следствам самай сур'ёзнай аварыі ў гісторыі чалавецтва прысвечаны сотні дакументальных і мастацкіх работ. У Гомелі прафсаюз медработнікаў напярэдадні юбілейнай даты сабраў тых, у каго чарнобыльская гісторыя засталася ў памяці. Сергей Кавалевіч у красавіку 86-го ўжо прайшоў армію і паступіў на пажарную службу. Адправіўся на заданне ў 30-кіламетровую зону ад ЧАЭС. Займаўся дэзактывацыяй будынкаў, ликвидовал природные пожары. Знали, что там радиация, но ехали все добровольно. Работал я в 86 году в Хойницком районе, поселок Майдан. Как говорится, героизма не было. Обычная работа. Когда был лесной пожар, мы выехали ночью на лесной пожар, это почти около самой станции, рядышком. Мы тушили низ, а потом перекинулся наверх. И когда мы уже посмотрели, что мы можем уже не спастись, вот тогда, да, мы быстро выезжали на машинах и как бы бежали от этой лавины, которая гнала за нами. Вот тогда немножко было страшно. У Беларусі асноўны удар чарнобыльскай хвалі прыняў паўднёвы ўсход. Статус забруджаных у Гомельскай вобласці атрымалі 20 раёнаў з 21. Жыхары 295 населеных пунктаў былі адселены. Мы были в Брагинском районе в июне месяце, когда их выселяли. Люди не понимали еще, почему они оставили свои дома и уезжают. Им сказали с собой взять все необходимое, выселяют на 3 дня, а детей вывезли в чистую зону другую. Но тогда телефонов не было, так люди, конечно, очень волновались. Где дети, когда вернуться? Но те деревни, которые мы были, Крюки, Кулажин, они все уже
их, можно сказать, нет на карте. На тых узбраеннях гомельским специалистам поставляли нават абсталяванне с подводных лодок. Сразу после Чернобыльской аварии, учитывая значительно возросшие объемы радиологических исследований, передавались на оснащение лаборатории также с атомных подводных лодок радиометры типа КРВП. В настоящее время лаборатория выполняет полный спектр радиологических испытаний продовольственного сырья, пищевой продукции, воды, строительных материалов по различным показателям. Основные показатели – это цезий-137, стронций-90, естественные радионуклиды в строительных материалах. По локализации наступстваў аварыі ў рэгіёне праведзена вялізная работа. Для аказання меддапамогі жыхарам пацярпелых раёнаў створана сетка устаноў аховы здароўя. Гэта 240 арганізацый. У цэнтры і на перыферыі найноўшы медарсенал. Больш за 1 мільён пацыентаў у пацярпелых раёнах знаходзяцца на дыспансерным уліку. Многія медыкі, ліквідатары, урачы, фельчары і медсёстры працягваюць працаваць і зараз. Усе яны жывыя сведкі гісторыі, якія не пакінулі свае працоўныя месцы ў самы складаны перыяд і застаюцца вернымі прафесіяй і сёння. Ірына Драбышэўская, Александр Швыдакоў, тэлерадыёкампанія «Гомель». Лічбавая будучыня на адлегласці выцягнутай рукі. Гомельскія айцішнікі прадставілі праект, які можа перавярнуць уяўленне аб рознічным гандлі. Рабатызаваны павільён, адзіны ў сваім родзе ў Беларусі, расчыніў дзверы. Тут замест звыклага касіра за прылаўкам высокатэхналагічны маніпулятар, здольны імгненна знайсці і выдаць патрэбны тавар любога памеру. Як працуе разумная кропка продажу, убачыла Тацяна Пеменёнкава. Раней мы заязджалі на заправку выключна за палівам, а зараз яшчэ гэта і тэхналагічныя ўраджанні. Гэта першы робот на беларускіх АЗС, які дапамагае ў рэалізацыі нават самых простых жаданняў. Да прыкладу, атрымаць кубачак кавы стала прасцей і хутчэй. Здавалася б, самы просты запыт, але ў рытме сучаснага жыцця і пры інтэнсіўным тэмпе дарог рэчаіснасць дыктуе свае ўмовы. Доўгія хвіліны чакання каля касы могуць сапсаваць настрой нават самаму заўзятаму падарожніку. Для Людмілы і Алесі далёкія паездкі – частка звыклага графіку. І новы робатызаваны павільён стаў для іх нечаканай навіной. Тут няма мітусні і залішніх контактаў. Фактычна ты сам сабе гаспадар. Увидели очень интересный объект. Почитали, что работает робот, стало очень интересно. Конечно, как можно не заехать, не посмотреть на это чудо в современном мире. В текущее время я достаточно часто путешествую по Беларуси, и это первый комплекс, нигде не видела, не встречала. Поэтому, чтобы разгрузить немножко, чтобы в очередях не стоять, достаточно удобно. И самое интересное, еще надо обязательно с ребенком приехать. Шлях ад ідэі да рэалізацыі заняў каля года. За гэты час гомельскія распрацоўшчыкі стварылі максімальна гнуткую і эфектыўную сістэму. Комплекс дазваляе размясціць на гандлёвых стэлажах больш за 300 найменняў тавараў. Прычым робот аднолькава лёгка спраўляецца з розным асартыментам, вагой і памерамі. Асаблівая ўвага адаптатыўнасці. Канструкцыя гандлёвых стэлажоў дазваляе лёгка змяняць выкладку тавару. Гэта дазваляе імгненна рэагаваць на сезоннасць і змену спажывецкага попыту. Немножко более сложная система. Это не просто робот, это робототехнический комплекс, в котором реализовано несколько технических решений, как связанные с организацией хранения товара, отбора его роботом, так и с комплектованием заказа. Отдельная часть – это программное обеспечение, потому что этот комплекс должен работать как сам по себе, так и интегрироваться со всеми учетными данными. Акрамя робота для выдачы тавараў, комплекс абсталяваны ўжо вядомай кліентам АЗС касай самаабслугоўвання. Праз гэты тэрмінал можна імгненна оплатить паліва або заказаць каву. Прыгатаванне напою адбываецца на кававым апараце, які цалкам інтэграваны з уліковай сістэмай станцыі. Гэта новы ўзровень камфорту, дзе тэхналогіі працуюць на чалавека. Знаете, сегодня мир очень сильно меняется, стремительно, и очень важно, чтобы мы шли в ногу со временем, а даже не шли, опережали это время. Данное решение, они могут применяться не только на автозаправочной станции, они могут применяться в любом уголке нашей страны, в любом удаленном уголке страны, где, допустим, нецелесообразно, возможно, либо сложно держать работников, да, а могут использоваться данные роботизированные системы.
Сёння гэты рабатызаваны комплекс праект пілотны. Гомельшчына стала першай пляцоўкай для выпрабавання тэхналогій заўтрашняга дня. Інжынеры і распрацоўшчыкі будуць уважліва сачыць за тым, як навінка прыжываецца ў рэальных умовах, каб у будучыні такія разумныя памочнікі сталі звыклай дэталлю кожнай вялікай паездкі. Тацяна Піменёнкова, Валерий Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель». Штучны інтэлект робіць дарогі больш бяспечнымі. У Гомельскай вобласці рэалізавалі пілотны праект па устаноўцы сістэмы распазнавання жывёл і спецыяльнага пераходу для іх. Размова пра ўчастак трасы М10, мяжа Расійскай Федэрацыі Гомель-Кобрын. На некалькіх кіламетрах ляснога масіву па абодва бакі ад трасы загараджальная сетка. Пасярэдзіне разрыў 30 метраў, дзе жывёлы пераходзяць праезную частку. Сістэма працуе з дапамогай штучнага інтэлекту, які распазнае набліжэнне дзікіх жывёл і папярэджвае аўтамабілістаў аб небяспецы. Інфармацыя з відэакамер перадаецца на сістэму, якая дае сігнал аб уключэнні святладыёдных пано і лазерных пражэктараў. Уначы з двух бакоў спрацоўвае вонкавае асвятленне. Тут животные идут вдоль реки Днепр, они ходят со стороны Украины в сторону Рогачева, Могилева. Когда животное подходит к сетке, срабатывают камеры, датчики и загораются предупреждающие знаки, информирующие водителя о нахождении животного или о внезапном появлении его на проезжей части. Проект был разработан РУП «Белдрусвязь», реализован филиалом ДЭУ-41 РУП «Гомель-Автодор». При обнаружении дикого животного соответствующая информация передается на дорожный знак 1.25, который начинает излучать белолунный свет в виде светодиодного панно. Когда водители это замечают, уже должны обращать внимание, что на подходе, либо на самом наземном переходе присутствует дикое животное. И принимать решение до снижения скорости движения, либо вплоть до полной остановки. По итогам 2025 года было зафиксировано в районе 60 инцидентов появления диких животных в районе перехода и зарегистрировано 18 переходов. Плануецца распаўсюдзіць гэты вопыт на іншых участках, дзе фіксуюцца ДТЗ з наездамі на жывёл. 6 протаколаў за одну поездку. У Гомелі супрацоўнікі Дзяржаўтаінспекцыі затрымалі нецвярозага вадзіцеля. Медыцынскі агляд паказаў канцэнтрацыю спірту ў крыві ў 2,1 праміле. Пры гэтым, як высветлілася, 26-гадовы малады чалавек раней ужо прыцягваўся да адказнасці за кіраванне без правоў. Іх адсутнасць яго не спыніла і ў гэты раз. Вынік паездкі – 6 адміністрацыйных матэрыялаў, штраф у 200 базавых велічыняў, пазбаўлення права на кіраванне транспартным сродкам на 5 гадоў. Аўтамабіль дастаўлены на стаянку. Дзяржаўтаінспекцыя нагадвае, нецвярозы вадзіцель – рэальная пагроза для жыцця і здароўя ўдзельнікаў дарожнага руху. Паўторнае такое парушэнне цягне за сабой крымінальную адказнасць. Абмежаванні на наведванні лясоў дзейнічаюць у 9 раёнах Гомельскай вобласці. Такая інфармацыя змяшчаецца на інтэрактыўнай карце Мінлясгаса. Пры ўвядзенні падобнай меры, як правіла, забаронены ўезд у лясны фонд на асабістым транспарце. Абмежаванні дзейнічаюць у тым ліку ў Гомельскім, Веткаўскім, Добружскім, Лоеўскім і Брагінскім раёнах. Паводле аператыўных звестак, з пачатку года ў вобласці адбылося 360 пажараў у прыродных экасістэмах. 19 лясных пажараў на агульнай плошчы звыш 5,5 гектараў і больш за 340 узгаранняў травы і кустоў. Спецыялісты просяць захоўваць меры бяспекі і своечасова паведамляць выратавальнікам пры выяўленні ачага ўзгарання. Далей аб спорце. Жлобінскі металург адыграў адставанне ад смаленскага Славуціча ў фінале плэй-офф беларускай хакейнай экстралігі. 4-й матч паміж камандамі адбыўся ў Жлобіне. Гаспадары выйшлі наперад на 15-й хвіліне сустрэчы, а на пачатку другога перыяду падвоілі перавагу. Па шайбе за металург закінулі камандзіраваныя з мінскага «Дынама» Сяргей Кузняцоў і Ягор Борыкаў. Дзве дзейсныя перадачы аддаў Александр Ціміроў. Практычна адразу ж смаляне скарацілі адставання, але адыграцца ў астатнія паўгадзіны гульнявога часу не змаглі. У заключнай трэцяй гаспадары намаганнямі Цімірова і Кузняцова павялічылі адрыў да 3 шайб. Дакладны кідок гасцей незадоўга да сірэны ўжо ні на што не ўплываў. У выніку 4-2 на карысць металурга і 2-2 у серыі. На гэты момант сапернікі выйграюць выключна на сваіх пляцоўках. 5-й матч фіналу пройдзе ў Смаленску 22 красавіка. 6-ю гульню ў пятніцу прыме Жлобін.
Надвор'е ў першы дзень пасля вялікіх выхадных будзе воблачнае, але без ападкаў. Вецер чакаецца паўночны, днём з пераходам на заходні умераны, месцамі парывісты. Тэмпература паветра ноччу ад 0 да +2 градусаў, днём будзе да 12 цяпла. Гэтыя і іншыя навіны вы можаце знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvr.gomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працавала Вольга Гайдаш. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры.